Добрый вечар, сябры. Сёння ў нас у гасцях чалавек, які зрабіў больш для беларусаў, чым Google і Вікіпедія разам. Ён надрукаваў першую кнігу па-беларуску яшчэ ў 16 стагоддзі. Сустракайце, Францыск Скарына. Прывітанне, сябры, рады быць тут. Францыск, вы першы беларус, якога ведае уся Еўропа. І ў мяне адразу правакацыйнае пытанне. Што складаней, зрабіць першую друкаваную біблію на старабеларускай мове ці атрымаць польскую візу сёння? Калі шчыра, то ў 1517 мне было прасцей прабіць дазвол у Празе, чым цяпер атрымаць шэнген. Але праца была тытанічная, не існавала друкарскага фоташопа, усё трэба было развіваць самастойна. Вы навучаліся ў Кракаве і Падуі, мелі ступень доктара медыцыны. Аднак вы вырашылі друкаваць кнігі. Чаму не адкрылі прыватную клініку? Грашэй было б цьмаць мушчая. Грошы – гэта добра, але чалавек жыве не хлебам адзіным. Я хацеў, каб людзі мелі доступ да ведаў, бо кнігі ў той час былі, як сёння Тэслы, каштавалі шалёныя грошы і былі толькі ў багатых. Я хацеў, каб просты беларус мог чытаць Слова Божае на сваёй мове. Дарэчы, калі ўжо пра смартфоны, калі б у вас быў Інстаграм у 16 стагоддзі, якім быў бы ваш першы пост? Гэта было бы селфі з друкарскім станком. Вы надрукавалі шмат важных кніг, але ўплывовыя царкоўныя і свецкія ўлады абмяжоўвалі іх распаўсюджванне. Як вы перажывалі цэнзуру? Ну, скажем так, калі цябе не забараняюць, значыць, ты кажаш нешта не вельмі важнае. Я верыў, што праўда павінна гучаць, нават калі гэта небяспечна. Кажуць, вы ўвогуле першы беларускі стартапер. У вас былі інвестары? Так, інвестары былі, багатыя мецэнаты, гарадскія радцы, сябры, але галоўны мой бізнес-план быў веды для ўсіх. І апошняе. Калі б вы сёння жылі ў Менску, чым бы займаліся? Запусціў бы незалежнае выдавецтва, канал на Ютубе і Тік-Ток, і друкаваў бы не толькі кнігі, але і коміксы па-беларуску. Дзякуй, Францыск. Гэта быў сапраўдны гонар. Памятайце, сябры, калі сёння адкрываеце кнігу на беларускай мове, дзякуйце гэтаму чалавеку. Францыск Скарына.